Тычыцца нават тых, каго не тычыцца, акцыя па саматэсціраванні на ВІЧ прайшла сёння ў Гомелі. І галоўная мэта – прыцягнуць увагу людзей, якія могуць быць інфіцыраванымі, але не ведаюць аб гэтым і лішаць, што іх гэта не тычыцца. Стратэгія ЮНЕЙС накіравана на тое, каб 90% людзей, якія жывуць з ВІЧ, дакладна ведалі свой статус і атрымлівалі лячэння. У Гомелі акцію прадставіла пасол добрай волі ЮНЕЙС у Беларусі тэлеведучая Святлана Баровская. Падтрымаць кампанію прыехала таксама папулярная спявачка, заслужаная артыстка Беларусі Наталля Тамела. Падчас мерапрыемства вядучыя распавядалі аб тым, што трэба ведаць пра ВІЧ, праводзілі конкурсы і раздавалі сувеніры. За некалькі хвілін арганізатары кампаніі прыцягнулі да сябе ўвагу вялікай колькасці гараджан. А першымі прайсці тэст прапанавалі карэспандэнтам тэлерадыёкампаніі «Гомель». Рэзультаты новага экспрэс-тэста, які выяўляе вірус па сліне, вядомыя праз 20 хвілін. Падчас мерапрыемства свой ВІЧ-статус дакладна высветлілі некалькі сотен гамяльчан. После Гомеля акция накировалась у Речицу. Я видела, как всем важно. И главное, что это были взрослые люди. Они обязательно расскажут племянникам, деткам, внукам. И это так прекрасно, потому что как раз история сейчас, легкая угроза присутствует у взрослых людей. Молодые-то как бы все знают. А вот как раз взрослые люди от 40, от 60 даже. Вот здорово, что они к нам тоже пришли.